Рухавік, мотор. Што з'яўляецца рухавіком і моторам існавання актора? Што дае працэсу выражэння і працэсу ўспрыняцця гледача напаўнення, энергію? Безумоўна, нам спатрэбіцца такі элемент, як дзеянне. Меня зовут Андрей Савченко. Я рэжысёр і актор тутэйшага тэатра. Разам з фундацыяй Тутака мы ладзім міні-курс майстэрства актора, у які вас запрашаем. І сёння відэо нумар 4, прысвечанае сцэнічнаму дзеянню. Пачнем мы з таго, а з чаго яно складаецца. Першае, што хочацца адразу пазначыць, тое, што фізічнае дзеянне. Я іду, бягу, прысядаю, раблю фізічныя рухі любыя. І сцэнічнае дзеянне – это розныя паняцці ў нашай галіне. Атам. Вот атам, з чаго складаецца крышталічная рашотка гэтага дзеяння. Мне хочацца прапанаваць такое паняцце, як імпульс. Імпульс, які пасяляецца в нашым целе і які можа мець альбо працяг, жыццё, альбо можа затухаць. Далей. Імпульс ператвараецца ў жаданні альбо патрэбы. Гэтыя патрэбы дзеля таго, каб ажыццявіцца, убіраюць у сябе задачы, з якімі трэба спраўляцца. І далей увесь гэты працэс ад імпульсаў праз жаданне альбо патрэбы да задач і імкнення да мэты і называецца сцэнічным дзеяннем. І мы паспрабуем сёння яго трошкі разабраць дзеля таго, каб зразумець, як з гэтым абыходзіцца. Такім чынам, імпульс. В нашым целе жыве шмат імпульсаў. Гэта зразумела па маіх руках, якія рухаюцца. Хутчэй за ўсё, в маёй галаве зараз абразуюцца нейкія новыя нейронныя сувязі, і гэта таксама працэс дзеяння. Але з чаго можна пачаць менавіта дакранацца да гэтага аспекту? Імпульс. Як в нашым целе пасяляецца гэты імпульс? Я прапаную адразу практыкаванне. Вы яго ўжо трошкі бачылі, калі глядзелі першыя відэо нашага курса. Практыкаванне трасца, калі я растрасаю сваё цела. І асаблівасць гэтага практыкавання зараз, в некаторы момант я фіксую. Я пакажу зараз. Значит, вот я растрасаю и фиксую, просто фиксую позицию. В этой позиции, в якой я зараз знаходжуся, в маім теле існуюць спонтанныя імпульсы, якія выклікаюцца гэтай пазіцыі. Я магу сярод іх выбіраць вядучы імпульс. Ну, напрыклад, і мне хочацца ўзяцца за галаву ад таго, што я ўявіў, што я бачу штосьці невообразимая. Альбо такая ж пазіцыя, і мне, напрыклад, хочацца ўжо выходзіць в нейкую актыўную позу. Насамрэч, я магу ісці і в адзін бок, і в другі, і яшчэ в шмат мільёнаў якіх. Калі моя увага будзе даволі чуллівай, а акрамя маёй увагі у мяне будзе настройка на нейкую тэму, якую я хачу адшукаць, альбо якая ўжо існуе ўнутры мяне, і я гатовы пачаць распакоўваць яе, то тады мой выбар імпульсаў будзе на гэтым і базавацца. Практыкаванне такое. Я раблю трасу, фіксую пазіцыю, адсочваю імпульс, які ў мяне ёсць, і далей працягваю рухацца за гэтым імпульсам, даваць гэтаму імпульсу здзейсніцца, ажыццявіцца. І я ажыццяўлю зараз некалькі спробаў, каб у вас было нагляднае пасобе. Окей, паехалі. Траса. Допустим, зараз мне захацелася ціха сысці адсюль,
каб не патурбаваць альбо не перашкодзіць нейкаму працэсу. Мне даволі складана зараз, тому що мне трэба аналізаваць, быць в спробе і яшчэ адразу аналізаваць. Ну, тым не менш. Трасца. Ну, от, нібы ўзнік нейкі мех бульбы на спине, і трэба было яго несці не ведаю куды, альбо дадому, альбо на поле. Ну, і, допустим, яшчэ одна спроба. Зараз нарадзілася развітанне. Развітанне з кімсьці, хто ад'язджае. Хутчэй за ўсё, гэта ўзнікла з-за таго, што зараз шмат развітанняў у маім жыцці, але не істотна. Што істотна? Істотна, што я спрабую в момант фіксацыі адсачыць імпульс, які ёсць, які ўжо кудысьці штурхае маё цела. І, абраўшы гэты імпульс, пайсці за ім, даць яму магчымасць рэалізавацца. Вось гэта практыкаванне на імпульсы, якія запускаюць працэс дзеяння. Вельмі істотна і важна, што в працэсе дзеяння удзельнічаюць цела і галава. І вельмі часта яны перашкаджаюць адно аднаму. Галава можа хацець аднаго, а цела можа рабіць штосьці іншае. І адна з задач – гэта навучыцца перадаваць ініцыятыву. Калі мне трэба увайсці ў сітуацыю, паверыць, акунуцца, то лепш за ўсё гэта рабіць, адключаючы галаву, не задаючы галавой правіл, па якім цела існуе. Таму што цела можа зрабіць штосьці такое, да чаго галава не дадумаецца. І галаву можна включаць на момант асэнсавання таго, што робіць ужо цела. Это даволі цікавыя эксперыменты такія, но пры гэтым, канешне, як это рабіць без галавы, так? Не выключаю, што ёсць і адваротная дарога. Калі галава прыдумляе, што я буду рабіць, як я буду дзейнічаць, а цела ўключаецца ўжо ў гэты працэс па загаду нашага мозга. Тут няма дакладнага адказу, які з гэтых спосабаў лепей. Гэта залежыць ад асаблівасцяў вашай асобы. Асаблівасцяў асобы. Цікава гучыць. Тым не менш, я са свайго боку заўсёды прапановую акторам шукаць гэта. Альбо адну дарогу, калі цела маё ўжо жыве, а галава далей прыдумляе прапанаваныя абставіны і сітуацыю і праблему, пра якія мы гаварылі в папярэднім трэцім відэо нашага курса. Альбо галава ўсё гэта задае, а цела гэта здзяйсняе. Вось у гэтым практыкаванні на імпульсы гэта першы спосаб. Калі я включаю цела, яно ўжо актыўнае, яно ўжо існуе, а далей галава апрацоўвае гэта і накіроўвае маё дзеянне далей. Цяпер жаданні. Жаданні, без якіх, хутчэй за ўсё, дзеянне не набрыняе такім араматам, флёрам. Калі насамрэч я чагосьці хачу, маё цела включаецца в гэты працэс. Маё жаданне жыве ў маім целе. І яно можа быць адкрытае і закрытае. Калі мне няма чаго хаваць, то я магу сваім жаданнем, ну, допустим, жаданнем дзеліцца, я магу маім целам быць адкрытым, і жэсты мае будуць адкрытыя, і я хачу зарадзіць в вас сапраўдныя імпульсы і даць вам творчы накірунак, творчы пендзель, я б нават сказаў. Але у мяне могуць быць і сумневы.
Я магу сумнявацца, а ці цікава гэта вам, ці вы там ужо не засумавалі. І тады я магу сумневы гэтыя, мне не хочацца вам паказваць, я магу іх хаваць. І гэта все будзе жыць в маім целе разам. Штосьці я магу асэнсаваць в моманце, а штосьці не, і гэта усведамленне прыйдзе толькі пазней. Но ў любым выпадку я з гэтым увесь час працую. Дык вось жаданне, уменне вырасціць гэтае жаданне. Тут нам спатрэбіцца яшчэ адзін элемент, які называецца каліб. Мы ўжо ўзгадывалі гэты элемент. Гэта формула. Формула, якая запускае гульню, запускае працэс. Злучаецца яна менавіта з такім аспектам, які называецца вера, пра які мы таксама гаварылі. Такім чынам, калі б, вось в момант, допустим, калі я стаяў в такой пазіцыі, я паспяваю задаць сабе, калі б я развітваўся з кімсьці. Таму што мае жэсты і мой імпульс, ён не быў ужо, хоча і імкнецца кудысьці, і разам з тым нібы мусіць дыстанцавацца ад гэтага. Вось гэта калі б, это формула, якая дазваляе мне гуляцца і даследаваць сябе, даследаваць гэты працэс. Адпаведна, дзеля таго, каб зразумець, як абыходзіцца з жаданнямі, я раздзяляю на два аспекты. Ёсць жаданні, якія існуюць у мяне рэальна. Вот рэальна я магу хацець сесці, я магу хацець піць, я магу хацець закурыць люльку, я магу хацець абняцца з кімсьці, альбо хацець, каб нікога вакол мяне не было і пабыць аднаму. Я магу гэтага рэальна хацець. Выходзячы в творчую тэрыторыю, я магу взять рэальнае жаданне, калі яно пасуе і карэлюе з тым, што мусіць адбывацца в гэтым творчым заданні. І, скарыстаўшы яго, вырасціўшы яго да адпаведнай выразнасці, якое патрабуе сцэнічная прастора, я магу абапірацца на яго. Іншы спосаб, я магу сабе задаць жаданне, зноў-такі праз гэту формулу каліб, і прыняць яго, як бы пасіліць унутры сябе і разам з тым праз яго узбудзіцца на нейкае іншае дзеянне. Напрыклад, тое, чаго я, допустим, зараз зусім не хачу, але я магу захацець гэтага. Напрыклад, схавацца. Вот мне трэба зараз тут схавацца. І моя галава можа адразу мне падказаць прычыны, па якіх мне трэба схавацца. Можа быць, я каму-небудзь хачу зрабіць сюрпрыз, я ведаю, што зараз сюды ўвойдзе чалавек, які даўно мяне не бачыў і не ведае, што я тут. Я схаваюся, знайду месца, дзе гэта лепш зрабіць, і далей выдам гэты сюрпрыз. А можа, хтосьці гоніцца за мной, палюе на мяне, хоча мяне схапіць і арыштаваць. І тады я буду хавацца ўжо зусім у іншым накірунку. Мне трэба схавацца такім чынам, каб мяне не знайшлі, ніхто не здагадаўся, што тут ёсць нейкая мая прысутнасць увогуле. Вось гэта ўжо праца для галавы. Але цела можа включацца в сам гэты працэс і хацець сапраўды схавацца. Я пасяляю ўнутры сябе гэтае жаданне вострае, прычым вырошчваю яго настолькі, наколькі магу вырасціць. І далей пачынаю дзейнічаць з гэтым жаданнем. Ёсць схаваныя жаданні, якія я магу пасяліць, але паказваць, у мяне няма прычынаў, альбо ёсць прычыны, наадварот, не паказваць гэта. Напрыклад, я магу захацець, не ведаю, разбіць тут што-небудзь. Не ведаю, у мяне ёсць нейкая раз'юшанасць, у мяне ёсць нейкія праблемы невырашаныя, і в маім целе жыве вельмі моцнае жаданне што-небудзь сламаць, выплеснуць маю агрэсію. У сувязі з тым, што тут няма нікога, каму гэтая агрэсія будзе даспадобы, адпаведна, я мушу гэтую агрэсію нейкім чынам, пасяляць, хаваць унутры сябе. Класна, калі я знайду спосаб пазбавіцца ад яе, не зачапіўшы іншых людзей. Хаця ў сцэнічнай версіі можа быць і варыянт, калі я магу выплеснуць сваю агрэсію і на партнёра пры ўмове, што мы маем дамоўленасць дзеліцца нават і негатыўнымі выразителямі сябе.
Вось такім чынам пасяленне альбо вырошчванне жаданняў унутры сябе дазваляе маёй прыродзе патрабаваць, прагнуць дзеяння. Тое самае адбываецца з патрэбамі. Патрэбы ад жаданняў адрозніваюцца тым, што патрэбы не заўсёды арыентаваны на тое, што я хачу. У мяне можа быць патрэба быць ветлівым, хаця я не хачу. У мяне можа быць патрэба быць пунктуальным, хаця я не хачу. Але гэтая патрэба, не ведаю, па кантракце ці па нейкіх іншых законах я мушу адпавядаць гэтай патрэбе. Вось гэтае спалучэнне жаданняў ці нежаданняў, патрэб вельмі часта дае вельмі цікавы спосаб існавання, за якім гледачу цікава сачыць. Урэшце рэшт, мы дабіраемся да задачы. Задача гэта тэрмін, які арганізоўвае маю лінію дзеяння. Задача зноў-такі базіруецца на гэтым «я хачу», калі ў мяне ёсць жаданне, то для таго, каб атрымаць тое, што я хачу, мне трэба взяць задачу і пачаць яе ажыццяўляць. У задачы заўсёды ёсць мэта. Напрыклад, я захачу зараз памяняць настрой спадарні за камерай. І тады паспрабую жартаваць, хаця мне зараз жартаваць не хочацца, але дзеля таго, каб выклікаць гэта, што тут мне можна прыдумаць? Ужо само жаданне трошкі нараджае, но, канешне, хочацца пачаць з камплімента. У вас вельмі прыгожыя вочы. Мне падабаецца в іх глядзець, сачыць за імі, але я трошкі іх баюся. Такім чынам задача рассмешыць партнёршу у дадзеным выпадку патрабуе ад мяне ўжо самога дзеяння. Я мушу ажыццяўляць штосьці, жартаваць, прабачацца, кампліменты казаць, але выклікаючы гэты смех. І задача, хутчэй за ўсё, гэта этап у руху да мэты. Я не выключаю, што, напрыклад, мэтай блізка дасягальнай. Гэта можа быць спатканне, калі, напрыклад, я прывяду ўсё да таго, што запрашу спадарню на спатканне. А доўгачаканы гэта можа быць, не ведаю, можа быць, мне захочацца звязаць сваё жыццё з гэтай спадарняй. І не выключаю, што мэта можа быць і там далей. Але дзеля таго, каб пачаць ажыццяўляць, рухацца да гэтай мэты, мне трэба сфарміраваць задачу, альбо взяць задачу, якую мне прапануе рэжысёр альбо аўтар, і знайсці спосаб, якім гэта задача можа ажыццяўляцца. Хутчэй за ўсё, я бесперспектыўны ў гэтым дачыненні, і ніякага злучэння з жыццём і нават спаткання мне не ўдасца дабіцца. Але сам імпэт, сама энергія, а можа быць і менавіта сама творчасць у гэтым моманце могуць і памяняць гэта. Не выключна, што это моя дэкларацыя зараз да маіх задач, яна такая трохі іранічная, але калі насамрэч я паверу ў гэтае калі б я гэтага захацеў, калі б я хацеў і пасілю, не выключна, што творчасць, яна і ёсць в тым самым моманце, калі я шукаю гэты спосаб. Калі я пражываю гэтую сітуацыю і са мной адбываецца штосьці на тэрыторыі прыняцця гэтага жадання, патрэбы, мэты. І такім чынам я дзейнічаю. Вось гэтым і хацелася падзяліцца ў дачыненні да дзеяння. Што мне хочацца прапанаваць в якасці задання сёння для вас. Ёсць яшчэ адзін аспект, які называецца падзея. Звычайна падзея – гэта тое, што мяняе нас. І в акторскай прафесіі, і в сцэнічным існаванні сустрэча
з падзеяй гэта і ёсць арыентыр зменаў. Тое, што мяняе мяне, мяняе мае паводзіны, мяняе маё стаўленне, мяняе мае стасункі з кімсьці, намеры мае мяняе, то з'яўляецца для мяне падзеяй. Тое, што не мяняе мяне, якой бы падзеяй для іншых яно не было, наўрад ці можна назваць падзеяй для сябе. Дык вось, любое дзеянне, яно накіравана на тое, каб памяняць штосьці, памяняць партнёра, памяняць абставіны, памяняць сітуацыю, памяняць. І, што вельмі істотна і важна, я альбо прагну, альбо дамагаюся гэтых зменаў, але без майго дзеяння гэтых зменаў не будзе. І толькі калі я включуся в гэты працэс, ёсць шанец, што гэтыя змены ажыццявяцца. То бок таму дзеянне з'яўляецца маторам і рухавіком працэса існавання. Заданне. Этюд на падзею. Выберыце падзею, праз якую вам было б цікава прайсці, альбо з якой вам было б цікава сустрэцца. Знайдзіце месца для гэтай падзеі. Яна можа быць да вашай спробы. Штосьці здарылася, вам хтосьці штосьці сказаў, альбо здзейсніў дачыненні да вас, і вы выходзіце в спробу шлейфам ад гэтай падзеі. І існуеце па-за гэтай падзеі, але яна выклікае неабходнасць дзейнічаць, неабходнасць штосьці зрабіць з гэтай падзеі, прыняць яе, не прыняць, адштурхнуць, ажыццявіць штосьці ў дачыненні да гэтага. То бок падзея можа быць за спробай. Падзея можа быць унутры спробы. Калі вы заняты адным жыццёвым працэсам, вы робіце штосьці, рыхтуеце, не ведаю, займаецеся мовай нейкай, і раптам штосьці здараецца. Класіка это, не ведаю, пажар, вы адчуваеце пах дыма, і вы не можете больш займацца мовай. Вы мусіце знайсці крыніцу гэтага дыма, зразумець, наколькі гэта небяспечна для вас і для людзей, якія знаходзяцца вакол вас, і альбо, калі гэта пажар, затушыць яго, альбо зразумець, што нічога не пагражае, і это хтосьці пасмажыў котлеты, а яны проста перагарэлі, і праблемы ўжо няма. Але дзеля таго, каб разабрацца з гэтым, трэба нырнуць у гэта дзеянне, ажыццявіць яго. Альбо падзея можа быць за вашай спробай. Вы рыхтуецеся да гэтай падзеі. Вы настройваецеся на гэтую падзею. Напрыклад, вы ідзеце на сустрэчу, ад якой залежыць далейшая ваша кар'ера альбо жыццё. І ваша спроба зараз гэта сабрацца, апрануцца адпаведна, выбраць строй, выбраць настрой, падрыхтаваць сябе. І гэтаму штосьці перашкаджае. Перашкоды ў дачыненні да драматургіі, яны заўсёды вельмі цікавы, і яны-то і патрабуюць дзеяння. Калі мне маё дзеянне ажыццявіць проста, то тады наўрад ці за ім будзе цікава сачыць. А калі складана, калі мне трэба нешта пераадолець, калі мне трэба вынайсці спосаб, які наблізіць мяне да таго, што мне хочацца альбо патрэбна, тады за гэтым абавязкова будзе цікава сачыць. Я чакаю, і наш калектыў тэатра чакае вашых спробаў. Абавязкова дамо вам адваротную сувязь. Кантакты пад гэтым відэо. Нагадываю, што ў нас ідзе набор у групы офлайн у Варшаве і онлайн па ўсім свеце. Калі ласка, далучайцеся, будзем рады знаёмства з вамі. Да сустрэчы ў 5-м відэо.